Школа ёсць, а спартзалы няма. З такой праблемай да кіраўніка вобласці звярнулася жыхарка вёскі Залессе Кобрынскага района. У 2011 годзе ў Залесскай школе, дзе сёння вучыцца 118 дзяцей, правялі рэканструкцыю. На месцы спартзалы з'явіўся харчблок. Да гэтага дзеці харчаваліся ў сталовай мясцовага саўгаса за 500 метраў. Сённяшнія старшакласнікі ўжо хутка скончаць школу, а спартзалы яны так і не ўбачылі, кажа Святлана Кацуба. Яе школьнікам абяцалі яшчэ ў 2013 годзе. Наши дети в Залесской школе не имеют возможности заниматься полноценной физической культурой. То есть, если это теплая пора года, то это улица. Ну а холодная, которая преобладает в большинстве в учебном процессе, они занимаются в непонятных условиях. Вот, и с этим вопросом я приехала к Анатолию Васильевичу. Пытанне вельмі правільнае, згаджаецца Анатоль Ліс. І такая праблема не адзіная ў вобласці. Сёння школ, дзе няма спартзала, ў рэгіёне каля 20. За апошнія 4 гады праблему вырашылі толькі ў 3. Займацца здароўем дзяцей неабходна, азначае Анатоль Васильевич. Трэба прааналізаваць сітуацыю ў кожнай асобнай школе і ў кожным населеным пункце. Ацэніць іх патэнцыял, зыходзячы з колькасці насельніцтва, наяўнасці працоўных месцаў і тады прымаць рашэнне о прыярытэце ў будаўніцтве. У Залесскай школе спортзала павінна з'явіцца ўжо ў наступным годзе, дае даручэнне Анатоль Лис. Делайте проекты, начинайте строительство школы, значит, пристройки. А какой? Значит, с учетом, значит, потребностей. Запісаліся на прыём да кіраўніка вобласці і юрыдычныя асобы. Светлана Васіленко, дырэктар адзінай у Беларусі перапуховай фабрыкі, якая працуе ад закупкі пяра да гатовых вырабаў, падушак і коўдраў. Вытворчасць знаходзіцца ў Івацэўскім раёне ў аграгарадку Квасевічы. У мінулым годзе фабрыку прыватызавалі, правялі рэбрэндынг, павялічылі на 20 колькасць працоўных месцаў. Паспяхова развіваць бізнес мы можам, кажа падчас прыёму дырэктар прадпрыемства, але сутыкнуліся з недобрасумленным партнёрствам і цяжкасцямі пры ўзаемадзеянні з дзяржаўнымі органамі. Усе праблемы аказаліся вырашальнымі. Анатолий Васильевич по целому комплексу вопросов, а я злоупотребила сегодня его вниманием, точно вывалив целый каскад вопросов, накопившихся за год работы фабрики. По каждому вопросу, да, он был очень конструктивен. И то, что, собственно говоря, я озвучила в конце нашей встречи и повторю сейчас, я сожалею о том, что я не обратилась к нему раньше, потому что мы эти вопросы, видимо, решили бы давно. Усе пытанні, якія падымаюць жыхары вобласці падчас прыёму, кіраўніцтва абласнога выканаўчага камітэта бярэ на асаблівы кантроль. Крысціна Пратасавіцкая, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».